Казкі на слушна. Лагодны воўк. Казка. Аўтар Алена Масла. Калі кажуць людзі галодны як воўк, мабыць, успамінаюць таго шэрага небараку, што ў цёмнай пушчы жыве. Пад кашлатай елкай стаіць яго пахілая хатка, а над дзвярамі шыльда прыбіта: «Воўк», і дабаўлена дробненька: «Галодны». І гэта чыстая праўда, бо насуперак сваёй звярынай натуры мае воўк жаласлівае сэрца. Іншыя яго браты на дзічыну палююць, а гэты грыбоў, ягад назбірае, зёлак насушыць, чай заварыць, п'е. Але для воўка такая ежа нетрывалая. Улетку яшчэ туды-сюды лес корміць, а прыйдзе зіма, хоць ваўком вый. І вые, на месяц гледзячы, доўгімі зімовымі начамі. Перапрашае суседзяў за непакой, тлумачыць, што песні голад глушаць. Адну зіму, другую трывалі суседзі, а пасля папікаць шэрага пачалі. Ды што ты за воўк? Калі галодны, павінен быць злосным, а злосны ідзі ды ўпалюй каго і не цягні свае галодныя скаргі. Галовы баляць іх слухаць. І такім аблогам на ваўка пайшлі, што няма куды дзецца. Думаў, думаў воўк, патыліцу чухаў. І праўда, нікчэмны я, нікуды не варты. Браты мае шэрыя ядуць сыта, кажухі штогод спраўляюць новыя. Песні спяваюць вясёлыя, а я. І неяк бліжэй да вясны адважыўся, пайшоў здабычу шукаць. Галодны, як ніколі, усе свае прыпасы падабраў. Халодны, бо ў кажусе дзюрка на дзюрцы, а на дварэ сцюдзёна. Дарма, што вясна на парозе. Мароз цісне, не здаецца. На досвітку выйшаў воўк на ўзлесак, а там хатка. Снегавой шапкай прыкрытая, марознымі фіранкамі шыбы завешаныя. Стаіць, дым з коміну пускае, топіцца. Дзверы ў хату рыпнулі. Выйшла бабка, спраўляцца ў хляўчук пайшла. А на ваўка так смачна патыхнула цяплом ды водарам варанай капусты, небарака ледзь не самлеў. За агароджай стаіўся. Але ж дзе там паткнешся да людзей? Адна ваўку дарога: схапіць якую худобу. Раз наважыўся. Прычакаў, пакуль гаспадыня ў хату вернецца, і у хляўчук. Пашчасціла ваўку двойчы. Сабака не брахаў, бо з гаспадаром раненька на кірмаш выправіўся. І ў загоне адразу ля ўвахода баранчык стаяў. Беленькі, ладненькі, з вачыма, як поўня. У ваўка ажно слёзы на вочы набеглі. А мой ты харошы, мой слаўненькі, хадзі да мяне хутчэй. І так ладна закінуў баранчыка на спіну, нібы ўсё жыццё толькі рабіў, што па хлявах рабаваў. Дабег да сваёй хаты, як на крылах даляцеў. Давай завіхацца баранчыку стойла ў кутку ладзіць, яселькі, да стажка на палянцы збегаў, сена прынёс. Еш, малеча. А што сам на баранчыку зубы збіраўся вастрыць, і не помніць. Баранчык паеў і давай па хаце тупаць, падбрыхваць. Воўк цымбалы дастаў, ды як ударыць па струнах. Такое пачалося, што воўк і на голад забыўся. Цешыцца з баранчыка. На душы ружы цвітуць. Тым часам дзед вярнуўся з кірмашу, у хаце гора. Баба бядуе, што баранчыка не ўпільнавала. І дзіўна абаім, што такі аднойчы воўк трапіўся, у хлеў залез, па слядам на снезе яго пазналі. Тут ужо дзед стрэльбу са сцяны зняў, сабаку свіснуў. Пайшлі злодзея шукаць. Па следзе хутка да хаты дайшлі. Дзед стрэльбу наставіў, да акна крадзецца. А ў хатцы баранчык скача, воўк кулакі пляскае, баранчыка хваліць. І разумны, і штукар, і артыст. Дзед ад здзіўлення знямеў. На стрэльбу Забыўся, у дзверы пастукаў. Воўк, дзеда убачыўшы, ашчэрыўся. Высачыў такі, прывалокся. А ты бачыш, што тут напісана? Тыснуў ён лапай у шыльду. Галодны воўк. Вось вазьму і з'ем цябе зараз. Не такі я ўжо і смачны па старасці, суседзі. Смела адказаў дзед, бо таксама быў не лыкам шыты. Ды і паваяваць мы заўсёды паспеем. Ты мне перш патлумач, зрабі ласку. Чаму ты барана ўкраў, а не задраў? Ад абурэння у ваўка ажно дыханне перахапіла. А ты думаў, калі вы з бабай мяне разбойнікам завяце, я на барана адразу кідацца павінен. Ён жа такі рахманы. Разлілася лагода па ўсёй воўчай постаці. А можа, мне сумна, а можа, маркотна, выгаворваў воўк збянтэжанаму дзеду. Ды праходзь ты, не стой у дзвярах, калі надта ведаць хочаш, што ў мяне на душы. І воўк пасунуў кажух, даўшы дзеду месца на лаве. Хутка на агні у воўчай хаце кіпела вада. Пра нешта напружана падумаўшы, воўк палез у шафу і дастаў слоік мёду да чаю. На чорны дзень берагу, мядзведзь летась пачаставаў, кашляю я, патлумачыў ён дзеду. Еш і ты, ліхому не даў бы. А ты слухаеш мяне, не стрэліў адразу, можа, і нішто сабе чалавек. Калі б хто мог той парой зазірнуць у воўчую хату, нямала здзівіўся б з гэтай кампаніі. Воўк з дзедам гарбату п'юць, а да іх і баранчык лашчыцца. А воўк, разамлеўшы ці ад зелкавага атвару, ці ад дзедавай увагі, спавядаў далей. Во ўжо пра нашага брата благога напрыдумлялі. Колькі ваўка не кармі, ён усё роўна ў лес глядзіць. Не ты са сваёй бабай прыдумаў часам, не? Ну, усё адно, мабыць, не раз казалі. А вы спрабавалі хоць раз ваўка накарміць. Пазачыняецеся ў сваіх хатах, капустку сёрбаеце, а я тут ад голаду воўкам выю. Завяце нас ліхімі, а скуль той дабрыні на бясконцае наша брацца. Я ўжо нават вершы ў абарону ваўкоў пісаць пачаў. Слухай, дзе ж тут будзе воўк лагодны, калі вечна ён галодны? Прачытаў воўк і зацягнуў тужліва. Ау! Твая праўда, суседзе. Аж зніякавеў дзед ад воўчай шчырасці. Збірайся, пойдзем да мяне ў госці. У госці? Бліноў у смятану памакаеш, поліўкі пасёрбаеш. А сабаку не нацкуеш? Насцярожваўся воўк і тут жа рассмяяўся. Ат, была не была, людзей баяцца, у госці не хадзіць. Займаўся досвітак наступнага дня, калі новыя прыяцелі прыйшлі на дзедаву сядзібу. Баба, якая ўжо вочы па дзеду паспела выплакаць, лішняга пытацца не стала. З ваўком, дык з ваўком. Жывы, здаровы, і баранчыка прывёў. На стол сабрала, усіх накарміла. Здымай, кажа ваўку, кажух, зараз залатаю. Пад вечар сыты шчаслівы воўк падбегам кіраваў у пушчу. Кажух яго свяціўся новымі латкамі, а вочы усмешкай. А няхай бы ты прыходзіў да нас статак пільнаваць, сказала на развітанне ваўку баба. Ад ваўкоў, не ўсе ж яны вершы пішуць. І што вы думаеце? Воўк згадзіўся. Ад той пары пільнуе хлеў. Будь здароў. Баба корміць яго аладкамі і капустай. Не грэбае воўк і бульбай з агуркамі. Калі казаць праўду да канца, то ў лес ён да гэтай пары не толькі глядзіць, але і бегае. На пабыўку, каб не зусім адвыкнуць ад пушчанскага жыцця. Аднойчы дзед, завітаўшы да ваўка падчас яго вакацый, сказаў: « Шыльду, дружа, змяніць трэба. Нагараваўся ты, набедаваўся. Але хоць і галодны быў, а лагодным застаўся заўсёды. Змайстравалі шыльду разам, прыбілі на дзверы. Суседзі спярша лапамі тыцкалі, бо надта ж дзіўна чыталася: лагодны воўк. Ды з часам абвыкліся, за смеласць паважаць пачалі. Нават за парадамі да ваўка прыходзіць сталі. Вы не верыце? А знайдзіце на ўскрайку лесу хатку, дзе жывуць дзед. і баба. Можа, і вам пашчасціць убачыць, як там воўк гуляе, авечак сцеражэ. Павітайцеся з ім, пачастуйце лустай хлеба, і ён абавязкова раскажа, як бедаваў, пакуль не знайшоў чалавечага разумення. Песенка лагоднага воўка. Сонца ў небе, бліны ў печы, куры ў агародзе, добра жыць на гэтым свеце у любві і згодзе. Казкі на слушна.